Вітаю вас! Сёння нядзеля 12 лютага. У эфіры тэлеканала Віцебск інфармацыйная праграма «7 дзён». На працягу гадзіны падводзім вынікі тыдня. З шэрагу падзей мы абмяркоўваем тое, што важна ведаць і да чаго неабходна пачуць кампетэнтны каментарый. Асноўныя навіны тыдня вам прадставяць нашы карэспандэнты і я, Ольга Шмаргун. Глядзіце сёння ў праграме. Надзвычайны паўнамоцны пасол Індыі ў Рэспубліцы Беларусь наведаў Віцебскую вобласць. Складзена дарожная карта супрацоўніцтва. Прыродны газ з'явіўся ў вёсцы Слабада на Лепельшчыне. Гэта 112-й аграгарадок вобласці, забяспечаны блакітным палівам. Праз 50 гадоў у Віцебскай школе нумар 27 сустрэліся выпускнікі 1967 года. Падзея атрымалася багатай на эмоцыі. Полацк, Новополацк і Глыбокае увайшлі ў топ-5 аднаго з папулярных беларускіх інтэрнэт-выданняў аб падарожжах, як гарады найбольш цікавыя для турыстаў. Вада холодная, сустрэча гарачая. Віцебскія маржы прымалі калег з Калінінграда. Супрацоўніцтва ў эканамічнай, гандлёвай, культурнай і адукацыйнай сферах. Віцебска з афіцыйным візітам наведаў надзвычайны паўнамоцны пасол Індыі ў Рэспубліцы Беларусь Саксен Панкадж. На сустрэчы дыпламаты з кіраўніцтвам вобласці абмяркоўвалі магчымыя інвестыцыі індыйскага капіталу ў эканоміку рэгіёна. Найбольш прывабнымі напрамкамі для ўзаемадзеяння, на думку пасла, з'яўляюцца фармацэўтычная галіна, сфера інфармацыйных тэхналогій і лёгкая прамысловасць. Больш падрабязна пра гандлёва-эканамічныя адносіны Індыі і Віцебскага рэгіёна раскажа наш карэспандэнт Настасья Броўка. Індыйскія студэнты ўжо даўно прыязджаюць у Віцебск вучыцца. Амаль 400 дыпламаваных спецыялістаў атрымалі адукацыю ў медыцынскім універсітэце. А па вяртанні дадому ўсе яны прайшлі іспыты і пацвердзілі свае дыпломы. Лепшая рэклама ВНУ – паспяховыя выпускнікі. Пасол Індыі падчас свайго візіту ў Віцебск сустрэўся і з індыйскімі студэнтамі, якія вучацца ў медыцынскім універсітэце. А на сустрэчы з рэктарам навучальнай установы абмеркавалі стварэнне новага падрыхтоўчага аддзялення абітурыентаў на базе одного из индийских университетов. Подготовительное отделение по нашим методическим планам, по нашим программам, с аттестацией нашими преподавателями и затем для дальнейшего уже поступления на обучение к нам в университет. Мы выбрали вот этот университет, потому что мы много слышали об этом университете, и мой брат, он раньше учился здесь. Он сказал, это самый главный университет здесь в Беларуси, и здесь учеба очень хорошая. Новые перспективы для супрацоўніцтва. Дыпламат наведаў абутковае прадпрыемства «Марка». У Індыі таксама развіта гарбарная вытворчасць. Індыйскія спецыялісты ў гэтай сферы гатовы падзяліцца сваімі напрацоўкамі і вопытам работы. Ужо дасягнута папярэдняя дамоўленасць. Генеральны дырэктар холдынгу «Марка» Мікалай Мартынаў у сакавіку наведае Індыю. Как только будет налажено сотрудничество либо в сфере льняной продукции, либо в обувной, то это откроет другие горизонты для сотрудничества в других сферах бизнеса. И цель наших государств – достигнуть $1 миллиарда в товарообороте. Мы сейчас открываем производство по производству рабочей обуви, спецобуви. Поэтому сегодня в этом плане мы, скажем, коштовары там именно подходят под эту обувь, но также я думаю, что мы можем пошивать там заготовку, которая будет для спецобуви, для рабочей обуви делать. Гандлёвыя эканамічныя адносіны Індыі і Віцебскай вобласці толькі пачынаюць набіраць абароты. У ліку магчымых напрамкаў супрацоўніцтва перапрацоўка сельскагаспадарчай прадукцыі. У першую чаргу малака. Як адзначыў пасол, у Віцебскай вобласці вельмі выгаднае геаграфічнае становішча. Яна мяжуе не толькі з Расіяй, але і з Літвой і Латвіяй. Можна стварыць кластары па экспорту ў суседнія краіны. Когда работаешь с индийскими партнерами, коллегами, понимаешь, что еще многому надо у них учиться. И вот то, что сегодня на встрече с послом мы обсудили вопросы стажировки наших специалистов, в том числе и административных специалистов в Индии, и участие бизнес-кругов Индии у нас на Международном экономическом форуме в мае, это еще раз свидетельствует о том, что мы эти грани и сферы сотрудничества будем шлифовать для того, чтобы у нас был общий интерес, общий товарооборот. Таксама дыпламат прапанаваў кіраўніцтву горада і вобласці адсвяткаваць у Віцебску міжнародны дзень ёгі. Мінулым летам такое мерапрыемства прайшло ў Мінску і сабрала шмат прыхільнікаў здаровага ладу жыцця. Плануецца, што і ў Віцебску напрыканцы чэрвеня адзначыць гэтае свята. Настасья Броўка, Александр Прыстаўка. Навіны Віцебск.
Больш за 210 тысяч квадратных метраў жылля плануюць узвесці ў Віцебску ў 2017 годзе. Для параўнання, ў мінулым годзе пабудавана крыху больш за 116 тысяч квадратаў. Сёлета за кошт дзяржаўных сродкаў пабудуюць 20 кватэр для шматдзетных сем'яў, 25 арэндных, 17 для адсялення з непрыдатнага жылля. 2 арэндныя дамы ўзвядуць за сродкі Кітайскай Народнай Рэспублікі, а большую частку жылля пабудуюць за сродкі грамадзян і юрыдычных асоб. Гарадскі выканаўчы камітэт паставіў перад адміністрацыямі раёнаў задачу садзейнічаць індывідуальнаму будаўніцтву, выяўляць участкі ў прыватным сектары, якія не выкарыстоўваюцца, і прадаваць іх з аўкцыёнаў. На гэты год запланавана будаўніцтва 25 тысяч квадратных метраў індывідуальнага жылля. Урачысты пуск прыроднага газа адбыўся на гэтым тыдні ў аграгарадку Слабада Лепельскага района. У цырымоніі прыняў удзел старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў, кіраўніцтва района і прадпрыемства Віцебскаблгаз. Населены пункт стаў 112-м газіфікаваным аграгарадком Віцебскай вобласці. Скарыстацца блакітным палівам тут змогуць каля 400 сем'яў. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле нашай праграмы. Прапусціць сённяшнюю знамянальную для роднай вёскі падзею маладая маці Кацярына Міснік не магла ніяк. Нягледзячы на мароз, разам з маленькім сынам і аднавяскоўцамі чакае ўрачыстага моманту. Прыходу ў аграгарадок прыроднага газу тут рады ўсе без выключэння. Я живу вместе с родителями. Но мы тоже задумывались, что привезти газ – это все-таки удобно, лучше. Цену мы тоже еще пока что будем еще узнавать, но я думаю, что мы приведем газ. Сімвалічны факел запальваюць старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў, кіраўнік района і генеральны дырэктар Віцебскаблгаза. Свята працягваецца ў мясцовым доме культуры. Тут губернатар звяртаецца да вяскоўцаў з віншаваннямі. Слабада – адзін з перспектыўных населеных пунктаў, і прыродны газ дасць яму новыя магчымасці для развіцця. Каждый из вас понимает, что такое газ. Производство – это, конечно, это цивилизация, это развитие. Это новые рабочие места, это новое производство, это культура производства. Ну а каждая хозяйка понимает, что это такое дома. Это уют, это тепло, это чистота, это порядок, это комфорт, в конце концов. Працягласць газаправоду ў аграгарадку Слабада больш за 14 кіламетраў, і пабудаваны ён быў у рэкордна кароткі тэрмін. Тых, хто адказваў за працэс і прымаў у ім непасрэдны ўдзел, сёння ўзнагародзілі граматамі абласнога і раённага выканаўчых камітэтаў. У іх ліку і галоўны інжынер прадпрыемства «Чашнікі газ» Сергей Никифоров. За кожны кіламетр газавых сетак ён адказваў асабіста. Удалось достигнуть таких сжатых сроков за счет слаженной работы заказчика и подрядчика. Все проблемные вопросы решались своевременно, то есть никаких задержек не было. Основные работы были выполнены до наступления морозов, и когда уже наступили крепкие морозы, осуществлялось оформление исполнительно-технической документации и сдача объекта в эксплуатацию. На сённяшні дзень прыродны газ у Віцебскай вобласці выкарыстоўваюцца ва ўсіх райцэнтрах. У цэлым жа сельскія населеныя пункты газіфікаваныя прыкладна на 35%. У распрацоўцы зараз знаходзяцца 4 новыя праекты. У нас газифицировано 346 сельских населенных пунктов и 111 агрогородков. Общая протяженность сегодня газовых сетей составляет порядка 6170 километров. За последние 2 года нам удалось проложить 430 километров газовых сетей, где-то перевести на природный газ порядка 5400 квартир жилых. Скарыстацца блакітным палівам у аграгарадку Слабада і бліжэйшых вёсках змогуць каля 400 сем'яў. Маршрут мясцовага газаправоду па праекце максімальна набліжаны да яшчэ 4 населеных пунктаў. У хуткім часе яны таксама змогуць падключыцца да прыроднага газу. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Лепельскі раён. У інвестыцыйную праграму Новополацка на 2017 год уключаны 11 аб'ектаў будаўніцтва, рэканструкцыі і праектавання. Частку сродкаў плануюць накіраваць на абсталяванне сістэмы відэаназірання плошчы будаўнікоў. Найбольшая колькасць аб'ектаў капітальных укладанняў у сферы ЖКГ і жыллёвага будаўніцтва. Прафінансаваныя будуць стварэнне інжынерна-транспартнай інфраструктуры для жылых раёнаў, асвятленне вуліц, рэканструкцыя тратуараў і перакрыжаванне вуліц Маладзёжная і Калініна. Таксама у інвестпраграму Новополацка ўключана рэканструкцыя лядовага палаца хакейнага клуба «Хімік».
Станкі аршанскага завода «Чырвоны барацьбіт» пастаўляюцца ў 110 краін свету. Агрэгаты беларускай вытворчасці працуюць у Тунісе, Егіпце, краінах Паўднёвай Афрыкі. Пастаўляюцца ў краіны СНД, Польшчу, Германію і Турцыю. У лінейцы прадукцыі фабрыкі больш за 76% інавацыйнай. У планах выхад на новыя рынкі збыту – Індыя, Ірак, Іран, Пакістан, В'етнам. Нездарма прадпрыемства лічыцца адным з лідараў у вытворчасці тэхналагічнага абсталявання. Яшчэ адзін аршанскі вытворца, інструментальны завод, будзе мадэрнізаваны за сродкі кітайскага крэдыту. На глобальнае абнаўленне будуць накіраваныя каля 39 мільёнаў долараў. Працэс зойме не менш за 2 гады. На прадпрыемстве вырабляюць металарэжучы інструмент для ўсіх відаў станкоў. А зараз у праграме «7 дзён» час фінансавых навін. Іх прадставіць вядучы спецыяліст дырэкцыі Белінвестбанка па Віцебскай вобласці Наталья Иванова. Добрый день, Наталья. Здравствуйте. В ближайшие несколько минут я расскажу о том, что произошло в области финансов нашей страны в начале февраля текущего года. Начнем с расширенного заседания правления Национального банка Республики Беларусь, которое состоялось 1 февраля и на котором были определены основные задачи в области денежно-кредитной политики на 2017 год. По-прежнему ее основными ориентирами остаются снижение инфляции до однозначной величины, не выше 9%, принятие комплекса мер по дальнейшему наращиванию золотовалютных резервов страны, а также снижение ставки рефинансирования к концу года до 14-16% годовых. В подтверждение последнего Национальным банком уже принято решение о снижении с 15 февраля ставки рефинансирования на 1% пункт с 17 до 16% годовых. Начало февраля в Беларуси ознаменовалось публикацией информации о предстоящих планах появления нового инструмента сбережений, который будет доступен как субъектам хозяйствования, так и физическим лицам. Предположительно, в 2019 году, после утверждения соответствующего закона, и те, и другие смогут размещать свободные денежные средства в инвестиционных фондах, вкладывая главным образом в ценные бумаги компаний. Как поясняют эксперты, доходность такого вида заработка будет превышать доходность по депозитам, однако риски сохранности также будут выше. Реализацию одного из глобальных проектов текущего года на этой неделе анонсировала Белорусская валютно-фондовая биржа. Уже в 2017 году у физических лиц наряду с субъектами хозяйствования появится возможность участвовать в биржевых торгах напрямую, без посредничества со стороны банков. Напомним, что в текущее время покупать и продавать валюту на бирже могут только субъекты хозяйствования. Физические лица в торгах не участвуют, однако на их долю приходится около 30% от ежедневного оборота валютного рынка. Участие населения в торгах позволит сделать систему обмена валют более прозрачной, а также, предположительно, у граждан нашей страны появится выбор – или пойти в обменники в поисках лучшего курса, или же заполнить заявку через специальное приложение и купить либо продать валюту по биржевому курсу. А теперь несколько слов о курсах валют. На протяжении всей недели на биржевых торгах наблюдалась тенденция укрепления белорусского рубля к основным видам валют. Официальный курс европейской валюты снизился в наибольшей степени и к концу недели составил 2 рубля 4 копейки. Тенденция снижения курса доллара США сохраняется уже несколько недель. К концу рабочей недели доллар остановился на отметке 1 рубль 91 копейка. Российский рубль за текущую неделю ослаб в наименьшей степени, и его курс составил 3 рубля 24 копейки за 100 российских рублей. Это были главные финансовые новости уходящей недели. Будьте в курсе событий с Белінвестбанком. Дякую, Наталья. Это выніковая программа «7 дзён», и мы працягваем. Якасць адукацыі і ўдасканаленне сеткі агульнаадукацыйных навучальных устаноў. Гэтыя тэмы сталі галоўнымі на калегіі ўпраўлення адукацыі Віцебскага аблвыканкама, дзе падвялі вынікі мінулага года і вызначылі задачы на бягучы. Абмеркавалі і асноўныя паказчыкі якасці агульнай сярэдняй адукацыі, вынікі цэнтралізаванага тэсціравання, удзелу абласных, рэспубліканскіх і міжнародных алімпіядах. Падрабязней наш корэспандэнт Настасья Броўка.
Выпускнікі школ Віцебскай вобласці ў мінулым годзе паказалі высокі ўзровень ведаў па гісторыі Беларусі. Гэта лепшы паказчык у рэспубліцы. Аднак, што тычыцца астатніх прадметаў, па якіх здаюць цэнтралізаванае тэсціраванне, нашы вынікі выглядаюць больш сціплымі на фоне іншых рэгіёнаў. Намеснік міністра адукацыі Беларусі лічыць, што для ўдасканалення якасці адукацыі неабходна шырэй выкарыстоўваць сучасныя тэхналогіі, у тым ліку інфармацыйныя і электронныя адукацыйныя рэсурсы. Единственно важный аспект, который остается традиционно, это обеспечение качества образования. Если говорить о Витебщине, то можно сказать, что за последний год можно отметить интерес к инновациям, можно отметить интерес к электронным образовательным ресурсам. Толькі за мінулы год у Віцебскай вобласці закрылі 21 школу і 29 рэарганізавалі. У планах правесці ўдасканаленне сеткі навучальных устаноў і ўмацаваць матэрыяльную базу школ у вялікіх населеных пунктах. Менавіта яны стануць адукацыйнымі цэнтрамі, у якіх будуць вучыцца дзеці з навакольных вёсак. Цяпер у кожным раёне ёсць ключавыя школы, у развіццё якіх будуць укладвацца грошы. Мы ведем работу по выстраиванию региональной системы образования. Это означает, в общем-то, через, к сожалению, где-то проведение оптимизационных мероприятий, создание комфортных условий для обучения детей, направленных на повышение качества образования. Это основная задача. Поэтому на сегодняшний день управление образования совместно с райгорисполкомами работает над темой оптимизации сетей. Таксама у Віцебскай вобласці рэалізуюць новыя формы работы ў 6-й школьны дзень. Пакуль толькі для старшакласнікаў на суботу перанеслі факультатывы і практычныя заняткі па працы, якія будуць праходзіць у ліцэях і каледжах. Такія новаўвядзенні носяць рэкамендацыйны характар. Фактычна, кожная школа будзе сама складаць і карэктаваць план заняткаў і кансультацый у 6-й школьны дзень. Настасья Броўка, Олег Чарняк. Навіны, Віцебск. Фарміраванне ўсебакова развітай гарманічнай асобы з актыўнай жыццёвай пазіцыяй, галоўныя мэты выхавання, якія вызначаны кодэксам аб адукацыі. Як гэта зрабіць на практыцы, ведаюць у 4-й Віцебскай гімназіі. Тут упэўнены, дзіцячую ініцыятыву і творчасць стымулюе вучнёўскае самакіраванне і супрацоўніцтва з іншымі навучальнымі установамі Беларусі і Расіі. Пра гімназічныя праекты Юлія Устінова. Тут не проста засвойваюць веды і навыкі. Кожны прымае актыўны ўдзел у жыцці сваёй гімназіі. А яшчэ больш за 10 гадоў гімназія сябруе з навучальнымі установамі Смаленска, Саранска, Москвы і Петербурга. Праводзяць агульныя культурныя мерапрыемствы, дзеляцца напрацоўкамі падчас сумесных педсоветаў. Как лучше сделать, чтобы обеспечить и качество образовательного процесса, как лучше сделать, чтобы развить ребенка. Потому что, прежде всего, основа – это развитие, чтобы ребенок сам умел учиться, пополнять знания, был активным творцом. У гімназіі распрацавалі ўласны інавацыйны праект «Сацыяльнае партнёрства як фактор сацыялізацыі і развіцця ключавых кампетэнцый асобы». Адзін з накірункаў праекта – вучнёўскае самакіраванне. Яно, упэўнены педагогі, дапамагае сфарміраваць у гімназістаў лідарскія якасці, адказнасць і самастойнасць. Когда человек или ребенок приходит в гимназию или в любое учреждение образования, мы хотим сделать из него творчески развитую личность. Поэтому самоуправление, оно отвечает всем этим задачам. Ребенок может быть активным в спорте, может быть активным в культмассовой работе, либо учебной работе. Наша задача стоит в том, чтобы он эти лучшие качества свои показал. Поэтому сегодня цель самоуправления – сделать из ребенка уникального лидера, готового вести за собой, принимать на себя решения перед обществом, ну и, конечно же, патриота. Магчымасць праявіць сябе ёсць у розных сферах, не толькі ў вучобе, а і ў творчасці, ў даследчай і выхаваўчай рабоце. У 4-й гімназіі самі дзеці выступаюць ініцыятарамі, аўтарамі і арганізатарамі праектаў. Сузор'е талентаў, вучнёўскія канферэнцыі. Дарослыя давяраюць. Старшакласнікі, напрыклад, вырашылі, што падрастаючыя таленты дастойны, каб пра іх ведалі. Так нарадзіўся праект «Гимназия у тварах». Суть проекта заключается в выражении учениками их творческих мыслей, их каких-то творческих начал. Работы проекта мы можем напечатать, например, в гимназических СМИ, можем разместить их на стендах. Лепшыя творчыя работы дзяцей друкуюць у адпаведным каталогу. У Віцебску і за яго межамі ведаюць уласны гімназічны інфармацыйна-пазнавальны часопіс «Свет вакол нас», які выдаецца больш за дзесяцігоддзе. Самавыражэнне, самаўдасканаленне і ўвогуле самастойнасць гімназістам падабаюцца настолькі, што некага вучнёўскае самакіраванне натхняе на думкі пра палітычную кар'еру. Это возможность раскрыть себя, свой потенциал, попробовать себя
в разных сферах. Мы рассматриваем самоуправление как долгосрочную игру, потому что в современной ситуации обществу нужны люди, которые умеют самостоятельно принимать решения в какой-то ситуации, брать на себя ответственность, руководить коллективом. И в дальнейшем это мы рассматриваем ученическое самоуправление как первую ступеньку в дальнейшей их либо политической карьере, либо юридической. А пакуль подрастаючыя лідары вучацца дыскутаваць. Тэма першай відэаканферэнцыі з расійскімі гімназістамі «Міф ці рэальнасць. Вучнёўскае самакіраванне». Юлія Устінова, Кірыл Кайсберг. Навіны. Віцебск. І яшчэ адзін прыклад таго, як дзіцячая ініцыятыва пры падтрымцы добрых настаўнікаў ператвараецца ў карысную справу. Вучні кіраўскай школы, што ў Віцебскім раёне, прыдумалі незвычайны бізнес-праект і ствараюць крэатыўныя домікі для птушак. Тавар ужо знайшоў свайго пакупніка, прычым не толькі на школьных кірмашах. Пік продажаў чакаецца бліжэй да вясны, а пакуль юныя майстры шукаюць новыя дызайнерскія рашэнні. Імі яны і падзяліліся з нашымі корэспандэнтамі. Настаўнік працоўнага навучання Дмітрый Волах упэўнены, зрабіць правільны дом для птушак толькі на першы погляд проста. На справе ж трэба ўлічыць мноства нюансаў. Да прыкладу, ад дыяметра лятка, так называецца ўваход у шпакоўнік, залежыць, якая птушка паселіцца ў доміку. Вядомыя выпадкі, калі жылую плошчу пярнатых займалі нават вавёркі. Чем отличается скворечник от синичника? Скворечник литок больше, у синичника литок меньше. Ну и плюс еще немножко конфигурации, в том плане, что птицы немножко разные, плюс по размеру и по повадкам. Крэатыўнае захапленне ператварылі ў бізнес. Драўляныя домікі ўжо паспелі знайсці пакупніка. І хоць прадукт не запатэнтаваны, класічныя драўляныя распісныя шпакоўні вучні ўжо лічаць брэндам сваёй школы. Кожную шпакоўню юныя майстры распісваюць уручную. Жыць у такім, няхай сабе мініяцюрным, але ж катэджы птушка хутчэй за ўсё не стане. Як правіла, пярнатыя перавагу аддаюць жытлу без яркіх элементаў дэкору. Але гэта не прыкрая памылка ў праекце пачынаючых бізнесменаў, хутчэй крэатыўны ход. Такія драўляныя домікі цалкам могуць служыць упрыгожаннем прысядзібных участкаў і нават паштовымі скрынямі. Спецзаказамі школьнікаў не здзівіш. Стараемся придумывать что-то новое и оригинальное, не похожее на другое, чтобы каждый скворечник был разный и индивидуальный. Очень важно, наверное, сейчас в школах, чтобы на выходе был выпускник, который готов осуществлять бизнес-проекты, дерзать, учиться в чем-то. Поэтому, наверное, это очень важно, чтобы дети были и экономически, и экологически подкованы. Попыт на тавар ручной работы, гавораць школьнікі, ёсць. Пік продажаў звычайна прыпадае на люты. І не дзіўна, спецыялісты рэкамендуюць рыхтавацца да прылёту птушак загадзя. Желательно скворечники новые изготовленные развешивать уже на зиму. Дерево уже подготовится к приему птиц, не будет того смолистого либо другого запаха, либо от краски, если эти скворечники покрашены. То есть шанс, что этот скворечник будет занят птицами, намного выше. Зараз юныя майстры працуюць над стварэннем цэлага жылога комплекса для птушак. Частку домікаў установяць у школьным парку, каб першымі па іх трэлях даведацца пра наступленне вясны. Інна Кірыенкова, Марына Рамановская, Ян Пчэльнікаў, Навіны, Віцебскі раён. Пра свае добрыя і карысныя справы ўспаміналі і выпускнікі 1967 года Віцебскай школы нумар 27. Паўстагоддзя прайшло з іх апошняга званка, і сёлетняя сустрэча, безумоўна, ператварылася ў свята. Да гэтай кранальнай падзеі былыя школьнікі рыхтаваліся 2 гады. Пра юнацкія пачуцці непадуладныя гадам. Віктор Праляч. Прыемнае хваляванне ахапіла 27-ю школу Віцебска з самага ранку. Выпускнікі, для якіх апошні званок празвенеў паўстагоддзя таму, у родную школу пачалі прыходзіць задоўга да прызначанага часу. Сваіх эмоцый яны не хавалі. И мы все боялись сюда ехать. Вам кто-нибудь это сказал? Это очень страшно. Увидеть человека через 50 лет. 50 лет – это вся жизнь. И как мы друг друга узнаем, как мы увидим друг друга. А если не узнаем, а как потом знакомиться? Вы знаете, что это слово страшно? А я ночью не спала. Па іх выпуску зараз можна вывучаць геаграфію. На сустрэчу прыехалі з Санкт-Петербурга, Рыгі і Мінска. Зінаіда Михайловна Суханова прызнаецца, што падрыхтоўку да сустрэчы вялі грунтоўна. Вось чорна-белы фотаздымак выпуску 67-го года, а побач фотокалаш аднакласнікаў праз 50 год. Час памяць не сцёр, і добрыя словы і ёсць пра кожнага. Здесь немножко изменилось, конечно, все, что-то кабинеты, но здесь вот, где актовый зал сейчас, здесь были классы когда-то. Вот. А вообще вот сейчас с некоторых выпускников мы 49 лет не видели, а некоторых и 30 лет видели уже, и, ну, с другими чаще встречались. Но мы так рады. Вот мы в фойе, вся
все обнялись, перецеловались, так довольны. Хвалі, ўспаміны, усмешкі, але ўсе ў чаканні аднаго чалавека, сваёй любімай настаўніцы. Раіса Михайловна Чалова вучыла хіміі і біялогіі. Сёння тут размова не пра хімічныя рэакцыі, а пра рэакцыі душы. Я тронута их благородными сердцами, которые обеспечили это свидание с юностью, с молодостью, встречу со школой незабываемой. 50 лет, согласитесь, это круглая дата, которую каждый из нас чтит. И увидев этих достаточно молодых людей душой, не выглядящих на своих 67-68 лет, честно, был очень удивлен, когда они мне начали рассказывать, что по-другому была школа, по-другому находились кабинеты. Они начали рассказывать про своих учителей. Я слушал это, и я понимал, что действительно люди, которые горят идеей, встретятся. Школьнікі падрыхтавалі для залатых выпускнікоў святочны канцэрт, а ў падарунак атрымалі кнігі для сваёй бібліятэкі і прыклад таго, што школьная дружба не мае межаў ні ў часе, ні ў адлегласці. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны Віцебск. У Віцебску прайшла мабілізацыя военнослужащих запасу. Каля сотні солдат адправілі ў вайсковае падраздзяленне Заслонаўскага гарнізона Лепельскага района. Мерапрыемства планавае, на працягу 3 тыдняў перад асабістым саставам будуць пастаўлены вучэбныя баявыя задачы, выкананне якіх патрабуе неардынарных падыходаў. Акрамя таго, з военнослужачымі правядуць заняткі па веданню ўзбраення і ваеннай тэхнікі, уменні хутка арыентавацца ва ўмовах абмежаванасці ў часе і інфармацыі. В части ВДВ связист. Первый раз ухожу на сборы. Дома семья, конечно, ждет. Хочется что-то вспомнить. Витебщина в очередной раз доказывает своими действиями, практическими делами готовности защитить нашу родину, Республику Беларусь. И уже завтра в одном строю с кадровыми офицерами, военнослужащими срочной службы будут стоять военнообязанные запаса и будут выполнять задачу в обороне нашего государства Республики Беларусь. Мы поставляем в Боровку. После того, как их примут в состав воинской части, они будут выполнять задачу, которая определена министром для конкретной воинской части. Комплексная праверка ўзроўню баявой гатоўнасці ўзброеных сіл праходзіць па ўсёй краіне. Пасля іх заканчэння Міністэрства абароны дасць адзнаку вайсковым падраздзяленням, якія прымалі ўдзел у вучэннях. Нямэтавае выкарыстанне бюджэтных сродкаў, незаконная вырубка лесу, пашкоджанне драўніны, невыкананне прыродаахоўнага заканадаўства. Такія парушэнні часцей за ўсё выяўляюць супрацоўнікі Камітэта дзяржаўнага кантролю Віцебскай вобласці ў лясной галіне. Летась у выніку неналежнага і бескантрольнага вядзення лясной гаспадаркі ў Шацкім і Шумілінскім лясгасамі нанесена шкода дзяржаўнай маёмасці на суму 142 тысячы рублёў. Да адміністрацыйнай адказнасці прыцягнуты 34 работнікі правераных лясгасаў. Проверками установлено нецелевое использование бюджетных средств в сумме более 250 тысяч рублей, причинение государственному имуществу вреда в виде неуплаты таксовой стоимости за древесину на корню в сумме почти 130 тысяч рублей. Установлена порча древесины в количестве почти 800 кубометров, неудовлетворительное свидетельствование мест рубок. У Шацкаму і Шумілінскаму лясгасам вынесены прадпісанні аб спагнанні ў бюджэт незаконна атрыманых і выкарыстаных не па прызначэнні больш за 260 тысяч рублёў. Матэрыялы праверак накіраваны ў праваахоўныя органы. Служба прымусовага выканання Віцебскага района справіла наваселле. Да рамонту каля 2 дзесяткаў судовых выканаўцаў туліліся ў 2 пакоях. Цяпер яны займаюць памяшканне ў Віцебску па вуліцы Кірова 7/13. У іх распараджэнні кабінеты з новай мэбляй і камп'ютарамі. Ва ўрачыстым адкрыцці аддзела прымусовага выканання Віцебскага района прынялі ўдзел галоўны судовы выканаўца Рэспублікі Беларусь Дмітрый Каваленко і намеснік міністра юстыцыі Рэспублікі Беларусь Андрэй Аўдзееў. На яго думку, стварэнне належных умоў працы станоўча ўплывае на эффективность работы супрацоўников. Обеспечиваю необходимые условия работы. И я думаю, что кроме того, что уже у них хорошие показатели были по старому месту работы, я думаю, что они будут исполнять свои обязанности и выполнять те требования и показатели, которые доводятся лично нами, а также Министерством юстиции, еще в лучшем объеме, более качественно. Естественно, это же в новых, более комфортных условиях. Это, безусловно, способствует нормальной работе судебных исполнителей, выполнению ими своих служебных обязанностей. Витебская область в этом ключе отличается положительно по сравнению со всей республикой. Мы видим положительные результаты с точки зрения
повышение показателей деятельности судебных исполнителей. Ну и, безусловно, это будет способствовать более качественному выполнению поставленных задач по полному и своевременному исполнению решений судов и других исполнительных документов. З моманту стварэння адзінай сістэмы органаў прымусовага выканання прайшлі 3 гады. За гэты час у Віцебскай вобласці атрымалі памяшканні з камфортнымі умовамі працы 25 падраздзяленняў службы. Яшчэ 2 новаселлі чакаюць у першым паўгоддзі аддзелы прымусовага выканання Першамайскага і Кастрычніцкага раёнаў абласнога цэнтра. Непрацуючы 26-гадовы віцяблянін разгарнуў наркалабараторыю па вырошчванні дурману на падворку сваёй бабулі. У затрыманага спачатку знайшлі каля 13 грамаў высушанай марыхуаны. Пасля аператыўна-пошукавых мерапрыемстваў удалося раскрыць, што малады чалавек вырошчваннем займаецца сам у прыгарадным доме 87-гадовай бабулі. Спецыяльнае памяшканне было абсталявана ўсім неабходным для вырошчвання дурману. Нами было обнаружено и изъято наркотическое средство марихуана в количестве более 10 грамм, а также электронные весы, упаковочный материал и приспособления для ее курения. В дальнейшем, в ходе осмотра дома, принадлежавшего бабушке задержанного, было обнаружено изъято высушенная марихуана в количестве более 500 грамм, а также специально оборудованное помещение, в котором находились системы вентиляции, освещения, полива, поддержания температуры, а также выращивалось 11 кустов растения рода конопля. Па факце ўзбуджана крымінальная справа. Зараз высвятляюцца факты, звязаныя са збытам наркотычных сродкаў, а таксама вырошчваннем з мэтай продажу. Антынаркотычны моладзевы атрад аховы правапарадку пачаў працаваць у Віцебскай вобласці. У яго складзе студэнты апошніх курсаў віцебскіх навучальных устаноў. Для пачатку яны зоймуцца прафілактычнай работай, у тым ліку ў сацыяльных сетках. Урачыстасці з нагоды Дня моладзевых атрадаў аховы правапарадку напярэдадні прайшлі ва ўпраўленні ўнутраных спраў. Тут узнагародзілі лепшых памочнікаў міліцыі і МНС. Пераможцам штогадовага абласнога конкурсу стаў моладзевы атрад аховы правапарадку Полоцкого державного университета. Мы патрулируем город с сотрудниками патрульно-постовой службы милиции. Каждую неделю, понедельник, вторник, среда, мы выходим средами с патрульно-постовой службы милиции. Дежурим в городе, задерживаем лиц в состоянии алкогольного опьянения. Кто нарушает правопорядок? За 2016 год, будем совместно с нами, с дружинниками, задержано больше 300 правонарушителей на территории области. Непосредственно также мы приняли и обеспечиваем охрану общественного порядка и на массовых мероприятиях. Это и Славянский базар, это и те мероприятия молодежной среды, дискотеки. Осуществляем рейды совместно с ними, как по неблагополучных семьях, так непосредственно и оказываем практическую помощь. Вынікі работы моладзевых атрадаў аховы правапарадку падвялі і ў Полацку. Маладыя і актыўныя селі за круглы стол з прадстаўнікамі сілавых ведомстваў. Падчас адкрытага дыялогу абмеркавалі праблемы і дасягненні моладзевага праваахоўнага руху і ўзнагародзілі лепшых дружыннікаў. На сённяшні дзень у Віцебскай вобласці створаныя 146 моладзевых атрадаў аховы правапарадку. У іх склад уваходзяць 2200 чалавек. Сумесна з супрацоўнікамі міліцыі і ратаўнікамі яны забяспечваюць грамадскі парадак і займаюцца прафілактычнай работай. Лепшыя дружыннікі атрымліваюць рэкамендацыі для атрымання спецыяльнай адукацыі. Гасціннасць і крэатыў у рэйтынгу самых цікавых месцаў для турыстаў у нашай краіне адразу 3 гарады Віцебскай вобласці. Полацк, Новополацк і Глыбокае ўвайшлі ў топ-5 аднаго з папулярных беларускіх інтэрнэт-выданняў аб падарожжах. Аўтары публікацыі звярнулі ўвагу не толькі на архітэктурную спадчыну, а і на крэатыўныя фішкі, якія прывабліваюць турыстаў. Даведнікам скарысталася і наша здымачная група. Сям'я Аўруціных свой зімовы уікенд праводзіць у беларускай здраўніцы. Санаторны адпачынак, кажуць турысты, не саступае замежным курортам. У асабістым рэйтынгу адразу некалькі кропак, дзе абавязкова трэба пабываць. Мне вообще нравится наша глубинка и наш райцентр. Всегда в любом городе можно что-то посмотреть, и если встретится человек, который чуть-чуть расскажет историю, то никто не уедет из этого города не одухотворенный и не впечатленный действительно белорусским краем. Полацк, Новополацк, Глыбокае. У топе 5 самых цікавых месцаў для турыстаў аднаго інтэрнэт-выдання аб падарожжах.
Першы прыпынак – самы старажытны горад Беларусі. Адзін з асноўных маршрутаў на турыстычнай карце Полацка праходзіць праз праспект Францыска Скарыны. Менавіта тут можна ўбачыць знакаміты помнік у нескладоваму, а літаральна праз некалькі крокаў зрабіць селфі ля геаграфічнага цэнтра Еўропы. Мясцовая фішка – падзейны турызм. Фестывалі и самые разные чемпионаты тут ладят незалежно от поры года. Последнее мероприятие – это банный чемпионат, который у нас состоялся на базе крестьянско-фермерского хозяйства «Канаши Агро». Это одна из первых усадеб в Республике Беларусь, которая была открыта на базе крестьянско-фермерского хозяйства. Вот. Появляются у нас хорошие условия для проведения такого рода мероприятий в части развития самой инфраструктуры туристической. Бренд города глыбокая, вішнёвы фестываль. Свята сакавітай ягоды праходзіць у ліпені. А пакуль турысты не прапускаюць магчымасці зрабіць селфі ля гигантской вишни у центра города. В апреле 2013 года был заложен вишневый сад. 1414 вишневых деревьев посажены в преддверии вишневого фестиваля и в честь 600-летнего юбилея города Глубокой. Жыхары Глыбокага вераць, што ў краі вішнёвага фестывалю жыў сам Мюнхгаузен. У райцэнтры барону нават усталявалі помнік. Кажуць, дастаткова дакрануцца да яго левай нагі і запаветная мара абавязкова здзейсніцца. Колькі жаданняў ажыццявілася, невядома, але ў сталіцы вішнёвага фэсту ўпэўнены, шмат падарожнікаў прыедуць сюды яшчэ не адзін раз, каб дапоўніць свой уласны рэйтынг новымі ўражаннямі. Настасья Броўка, Александр Петровецкі, навіны, Віцебская вобласць. Новыя ўражанні заўжды дораць кветкі. Сапраўдны доўгажыхар Віцебскі народны клуб кветкаводаў-аматараў сёлета адзначыў 30-гадовы юбілей. Святкаванні ладзіліся ў канцэртнай зале Віцебск, дзе спецыяльна да дня нараджэння клуба фларысты арганізавалі выставу «Зімовы букет» і такім чынам падарылі жыхарам горада часцінку летняга цяпла. Шэдэўры народных майстроў адной з першых убачыла наш карэспандэнт Інна Кір'енкава. Этот букет я делала в январе в самом начале, но заготовки цветов с самого раннего первого цветения роз начинаются. Для Тамары Дьячэнкі, як і ўсіх прадстаўнікоў народнага клуба, кветкі любімая асалода. Нават у гэтыя марозныя дні яны з'яўляюцца ўпрыгожаннем іх арыгінальных кампазіцый, выкананых па-майстэрску і з густам. Шыкоўныя букеты, падзелкі, дэкаратыўныя вырабы стракацяць яркімі фарбамі, радуюць вока. Нават экзатычным раслінам знайшлося месца ў сапраўды чароўнай экспазіцыі. Кветкаводам-аматарам заўсёды ёсць што абмеркаваць, аб'яднаныя агульнымі інтарэсамі, яны дзеляцца сваімі сакрэтамі, уражаннямі, поглядамі. І гэтак вось уже на працягу 3 дзесяцігоддзяў. Іх шматлікай творчай сям'і, гэта каля 90 чалавек, ніколі не бывае сумна. Если просто выращивать, учиться выращивать, в наше время сейчас это очень просто. Открываешь интернет, любое растение открываешь, и там вся агротехника, там все написано, все. Но живое общение с людьми, это ничем пока еще никто не заменил. Таких роботов не придумали, с которыми было бы так интересно, как с живыми людьми. Самые шчырыя цёплыя словы гучалі ў адрас віноўнікаў свята. Творческих побед и новых свершений. Еще раз вас с замечательным праздником, с 30-летием. А яны ў сваю чаргу дарылі радасць і станоўчай эмоцыі, дэманструючы свае шэдэўры. Заўзяты фларыст Галіна Буевіч наогул вырашыла сумясціць свае карціны з аб'ёмнымі прадметамі і стварыла вось такую незвычайную кампазіцыю. Каждый раз, когда мы выезжаем на природу, моя мама покидает нас всех в сторонку, и она уже пошла присматривать лепесточек, цветочек, мох. И она все вот собирает, и я понимаю, что это будущие шедевры. Наогул тварыць прыгажосць вакол сябе – гэта не проста хобі, гэта іх лад жыцця, людзей творчых і апантаных. І кожны удзельнік клуба гатовы падзяліцца сваімі адкрыццямі і дасягненнямі ў свеце прыгажосці. Благодаря клубу я стала выращивать больше 30 сортов ирисов. Ирис – это король моей дачи. Я безумно их люблю, и, по-моему, я не остановилась. Мне еще хочется новые сорта приобретать. Вот я, допустим, вырастил магнолию. Вот я точно знаю, что такое габитуса магнолии, допустим, на широте севернее Киева. Ну, я сомневаюсь, что я где-то еще такую найду. Вот это моя гордость. І зусім не дзіўна, што ў марозныя зімовыя дні, дзякуючы іх майстэрству і фантазіі, распускаюцца кветкі. Інна Кіріенкава, Кірыл Казьбер, навіны Віцебск. У
У Нацыянальным акадэмічным драматычным тэатры імя Якуба Коласа прэм'ера. Да 125-годдзя з дня нараджэння Максіма Богдановича трупа падрыхтавала пастаноўку «Калісь глядзеў на сонца я». Коласаўцы прадставілі свой погляд на феномен беларускага паэта, празаіка, публіцыста, літаратурнага крытыка. Перачытала Максіма Богдановича і наш корэспандэнт Юлія Устінова. Маці родная, маці краіны, не усцішыцца гэтакі боль. Ты прабач, ты прымі свайго сына дзяці. Радкі бессмяротнай паэзіі Максіма Богдановича, хвалюючыя старонкі такога кароткага, але вельмі яркага жыцця паэта, чалавека, беларуса. Дакрануцца сэрцам да яго творчасці прапануюць коласаўцы. Над сцэнарыем і пастаноўкай працуюць вядучыя майстры сцэны Святлана Жукоўская і Наталя Аладка. Праца над таким матэрыялам дала нам усім вельмі такі багаты духоўны вопыт, і для кожнага з нас ён сапраўды стаў вельмі родным чалавекам. Ну і тыя, хто прыйдзе да нас паглядзець, што мы шчыра ад усёй душы працавалі над гэтым матэрыялам. Пра Беларусь, пра зоркі, пра наша сэрца, пра нашу душу. І, канешне, хацелася б у нашым спектаклі аповедзе паказаць нейкія такія моманты, можа, дзесьці чулыя, кранальныя. Это, як вам сказаць, наše адчуванні Максіма Богдановича. Максім Богданович пражыў вельмі каротка, але надзвычай плённае творчае жыццё. Імя яго стаіць у шэрагу класікаў айчыннай і сусветнай літаратуры. Творы паэта перакладзены на 20 моў свету. Яго спадчына істотная частка духоўнай культуры беларускага народа. Асоба Максіма Богдановича для беларускай літаратуры і культуры вельмі знакавая. Не толькі таму, што ён распачаў новую беларускую літаратуру, не толькі таму, што ён распачаў беларускасць у душах беларусаў, але і таму, што за свае крышачку больш за 25 год ён змог зрабіць тое, што не зрабіў да яго ніхто. Ён вельмі шмат уклаў у стварэнне адчування беларуса як самога сябе. Пастаноўка, прысвечаная Максіму Богдановичу, першая прэм'ера гэтага года. Сёлета коласаўцы рыхтуюць яшчэ 6 новых спектакляў. Юлія Устінова, Леонид Табола, навіны, Віцебск. Рэха афганскай вайны праз юнацкія малюнкі. Падведзеныя вынікі конкурсаў сацыяльнай рэкламы сярод студэнтаў і школьнікаў Віцебска, прысвечанага 28-й гадавіне вываду савецкіх войскаў з Афганістана. Падобны праект ладзіўся ўпершыню. Дыпломамі адзначаны лепшы відэаролік, білборд, банер і малюнак. Інна Кірыенкава з падрабязнасцямі. Да афганскай тэматыкі юныя віцебляне звяртаюцца не ўпершыню. Конкурсы малюнкаў традыцыйна праходзяць у Віцебску. Сёлета ў ім прынялі ўдзел 32 агульнаадукацыйныя школы і 2 школы мастацтваў. Больш за 90 работ прадстаўлены в адной з залаў абласнога краязнаўчага музея. У кожнага аўтара свая тэхніка выканання, арыгінальнае бачанне, але кожны твор – гэта аповед пра жахі і трагедыі той вайны. Эта тема для меня близка, так как я обучаюсь в кадетском классе и должен помнить имена тех павших героев. А вось да стварэння сацыяльнай рэкламы на афганскую тэматыку юнакі і дзяўчаты звярнуліся ўпершыню. Да конкурсу на лепшы банер, білборд альбо відэаролік, аб'яўленага сярод студэнтаў горада, далучыліся і навучэнцы каледжаў. Іх спроба аказалася ўдалай. Мы пошли сначала в музей, походили по всему музею, нашли материал, сфотографировали его. Потом мы пошли к Витебскому памятнику. Его тоже сфотографировали с разных ракурсов. И потом мы, получается, сидели и все это совмещали все в одну картинку. Впервые пробовали такое делать. Ну и как бы был это только наш первый опыт. Мы даже не ожидали, что выиграем. Крэатыўна і вельмі пранікнёна падышлі удзельнікі праекта да раскрыцця афганскай тэматыкі ў сваіх работах. Такую высокую ацэнку дало журы конкурсу. Такім чынам, юнакі і дзяўчаты больш даведаліся пра падзеі той вайны, яе удзельнікаў і пранікліся яшчэ большай павагай да герояў афганцаў. Мы зародили такую традицию, и, наверное, она будет расширяться, и будут придумываться новые проекты, чтобы побольше узнать и эту историю нашей Родины, и поддержать этих людей, потому что они достойны уважения, они достойны того, чтобы о них говорили. А значыць, можна не сумнявацца. Памяць пра падзеі афганскай вайны захаваюць нашчадкі. Яна абавязкова будзе жыць у іх творах. Інна Кірыенкава, Олег Чарняк, навіны Віцебск. У
Віцебскім мастацкім музеі свае гісторыі прадставіла фотограф з Мінска Марына Бацюкова. Праект прысвечаны ўзаемасувязі фотапартрэтаў у інтэр'ерах і экстэр'ерах з іх звычайным асяроддзем. Над стварэннем гэтых работ фотамастачка працавала на працягу 11 гадоў. Здымкі зроблены ў Францыі, Грузіі, Малайзіі, Літве і Беларусі. Шэраг фотапартрэтаў аўтабіяграфічныя. Што да праекта свае гісторыі, то ён прадугледжвае яшчэ інтэрактыўную частку, дзе кожны можа паўдзельнічаць и атрымаць у падарунак свае гісторыі ў выглядзе фотоальбома з аўтографам аўтара. Весь этот проект для меня начался в 2005 году, когда я пришла учиться в творческие мастерские Академии искусств, где вот я занималась несколько лет фотографией. Они были созданы Валерием Лапко, очень известным белорусским фотографом, и были очень содержательными, интересным таким периодом для меня. И вот первая фотография, это как раз сохнет фотография на растяжке, а вот она во втором зале, ну, не знаю, влюбленная, не влюбленная, это не важно, но она купается в лучах света, она вся на оттенках, она вся, ну, я думаю, каждый может вспомнить состояние влюбленности, юности, я не знаю, залитый солнцем луг или реку, или какую-то улицу в городе, или парк, это у всех по-разному, но вот у меня она вызывала такие ощущения на этом подоконнике стоя, и вот по сей день прошло вот это время, и она так меня, видимо, так разбередила мою душу, что вот потихонечку из этого родился такой проект. Мы надеемся, что фотопроект будет иметь успех среди жителей нашего города и не только. И надеемся, что люди подключатся и к интернет-части нашего проекта и смогут присылать на адрес художественного музея либо на страницу своей истории в Facebook свои фотографии, чтобы конкурс состоялся. Будет составлена презентация, и автор лучшей фотографии получит в подарок альбом с автографом Марины Бацюковой. Здымкі размясціліся ў дзвюх выставачных залах. Экспазіцыю дапоўнілі прадметамі з фонду музея, якія ствараюць адчуванне даўніны і сувязі часоў. Дэманстравацца фотагісторыі Марыны Бацюковай будуць у мастацкім музеі на працягу лютага. Дарэчы, менавіта дзякуючы фатаграфіі у Беларусі знайшлі родзіча Александра Сергеевича Пушкіна. 180 гадоў таму на ўскрайку Санкт-Петербурга на Чорнай рэчцы адбылася дуэль, пра якую памятаюць дагэтуль. Рускі паэт Александр Пушкін і французскі афіцэр кавалергардскага палка Жорж де Геккерн Дантес сышліся ў паядынку. Паранены Пушкін пакінуў гэты свет праз 2 дні пасля страляніны, а праз 2 стагоддзя на Беларусі знайшоўся яго родзіч у 7-м калене. Мікіта Вяшчагін атрымлівае адукацыю, праўда, не гуманітарную, а тэхнічную у Наваполацкім каледжы. Нашы карэспандэнты упэўніліся ў сваяцкіх сувязях. Другакурснік Наваполацкага політэхнічнага каледжа даведаўся пра тое, што ён нашчадак вялікага рускага паэта ў 6гадовым узросце. Дому ў Мар'інай горцы на паліцы асобкам стаіць кніга «Пушкін у Архангельску». Там сярод іншых нашчадкаў рускага паэта Мікіта і ўбачыў сябе малога на фотаздымку. Значэнне такой сваяцкай сувязі спачатку асабліва не надаў. Спрашивал у родителей, почему я как бы в книге, тогда я вот как бы и узнал, мать рассказала об этом факте, и я, этим заинтересовался даже, начал, там карты разные искать, смотреть, именно генеалогических деревьев. Я был, наверное, немного удивлен, но и в то же время проникся любопытством. Гэта зараз ён у руках трымае хімічныя колбы, аднак некалькі год таму ў свой вольны час сядзеў у бібліятэках і архівах, шукаючы па крупінках факты сваяцкіх сувязей з Пушкінам. Напісаўшы даследаванне, адправіўся на конкурс, але заявіць пра сябе не ўдалося. Мне не поверили, сказали, что недостаточно доказательств. Я как бы психанул и больше этим никогда не занимался. Не знаю, я привел всю родословную, начал даже с Ганнибала. Но как бы комиссия сказала, что книга ученого это недостаточно, то, что мало доказательств и все. Лично сам я как бы не замечаю, но учителя по литературе, там даже учитель по математике увидел то, что в профиль как бы есть схожие черты. И задавали вопрос, потомок, не потомок. И очень удивлялись, когда действительно узнавали, что я потомок Пушкина. Па слядах свайго прадзеда Мікіта вырашыў не ісці, звязаў свой лёс з прафесіяй тэхніка-тэхнолага. Калісьці спрабаваў пісаць вершы, аднак гэту справу закінуў. Тым больш, прызнаецца Мікіта, яго родзіч казаў, што сваім нашчадкам пісаць не дазваляе. Аднак па просьбе нашай здымачнай групы ўсё ж пушкінскі дух удалося адчуць на сабе. И в этом вот стихотворении не задеваю тему мам, ведь эта тема неприкосновенна, как священный храм.
У марах нашчадка паэта паступіць у ВНУ і стаць інжынерам. Сваю прыналежнасць да знакамітага ва ўсім свеце роду ўспрымае ўсяго толькі як сямейную гісторыю. Аднак, прагульваючыся па Наваполацку, не забывае падысці да помніка Александру Пушкіну. Віктор Праліш, Марина Романовская, Александр Петровецкі. Навіны Наваполацк. Школа разумнага харчавання пачынае працаваць на базе Віцебскага абласнага цэнтра гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя. Усе жадаючыя змогуць даведацца, як правільна харчавацца, каб папярэдзіць хваробы, як арганізаваць свой рацыён, каб атрымліваць неабходнае, а не лішняе, як разабрацца ў калорыях, збалансаванасці і іншых прамудрасцях здаровага харчавання. За лішнюю вагу ў Беларусі маюць больш за палову дарослых. Кожны чацвёрты з іх з дыягназам атлусцення. Такі сумны вынік агульной харчовой свободы и шкодных звычак. Культуру питания нужно воспитывать с детства. Я немного, возможно, забегу вперед, но у нас тоже начнет работать проект «Здоровая группа», где детям тоже будут предложены вопросы здорового питания и культуры питания. А наш уже существующий проект, он не имеет возрастных ограничений. То есть здесь могут участвовать и дети, и люди среднего возраста, и старшее поколение. Кроме занятий, которые у нас пройдут, как я уже сказала, в рамках цикла будет состоять из 5 занятий, будут еще работа консультативного центра. То есть консультации все желающие могут получить на базе нашего центра. Праграма школы разумнага харчавання разлічана на 5 штотыднёвых заняткаў, падчас якіх удзельнікі праекту атрымаюць веды, тэматычныя інфармацыйна-адукацыйныя матэрыялы па пытаннях здаровага харчавання. Асаблівая ўвага такім фактарам рызыкі, як стрэсы, гіпадынамія, недахоп сну. Працягнем тэму здаровага ладу жыцця. Да мяне далучыўся наш спартыўны аглядальнік Сергей Мисурагин, а значыць, наперадзе нас чакае спартыўны анонс. Прывітанне, Вольга. У падрыхтоўцы спартсменаў дробязяў не бывае. Недахоп вітамінаў ці перанапружанне могуць негатыўна адбіцца на гатоўнасці атлета, а таму трэба выконваць парады спецыялістаў, каб заўсёды знаходзіцца ў выдатнай форме. Увагу тысяч балельшчыкаў на гэтым тыдні прыцягне чэмпіянат свету па біятлоне ў Аўстрыі, а на ўнутранай арэне цэнтральнай падзеяй стане чэмпіянат краіны па самба на прызы прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Аб гэтым шмат распавядаюць рэспубліканскія сродкі масавай інфармацыі, а я засяроджу ўвагу на гульнях унутраных чэмпіянатаў абласных і гарадскіх спаборніцтваў. У аўторак, 14 лютага, нашы хакейныя дружыны згуляюць у гасцях і на выездзе. Наваполацкі хімік у родных сценах праэкзаменуе Магілёў, а каманда абласнога цэнтра на пляцоўцы саперніка памерыцца сіламі з маладзёжнай зборнай У-20. Да гэтых паядынкаў нашы землякі падыходзяць у розным настроі. Каманда з Нафтаграда упэўнена абыграла віцеблян у 2 абласных дэрбі і ўзнялася на 9е месца ў розыгрышы. І наадварот, серыя няўдача адсунула мядзведзяў на перадапошні 11-й радок турнірнай табліцы. У чацвер 16 числа віцебскі хімік выступіць перад сваімі балельшчыкамі. Віцебляне прымуць Магілёў, а наваполачане Брэст. І завершыцца тыднёвы хакейны марафон у нядзелю. Хімік на выездзе згуляе з маладзёжнай зборнай У-20, а Віцебск з Лідай. Таксама напрыканцы тыдня абласны цэнтр прыме матчы чэмпіянату Беларусі па баскетболе. Віцебскі Рубон чакае нялёгкае выпрабаванне ў паядынках з Гродна 93. Дагэтуль у падапечных Руслана Вайдакова не атрымлівалася абыграць апанента, але ўсё калі-небудзь здараецца ў першы раз. А зараз да іншых спаборніцтваў. 15-17 лютага ў Наваполацку у адноўленым басейне Садкоў пройдзе першынство Віцебскай вобласці па плаванні ў праграме Алімпійскіх дзён моладзі. У гэтыя ж тэрміны ў Брэсце прадстаўнікі каралевы спорту разыграюць першынство Беларусі па лёгкай атлетыцы. І завершу анонс стартамі, якія прыме абласны цэнтр. У цэнтры творчасці дзяцей і моладзі Першамайскага раёна пройдзе фестываль баявых мастацтваў «Паўночны дракон». Сергей Мисурагин, Навіны Віцебск. Чарговая хваля маразоў на гэтым тыдні накрыла Віцебскую вобласць. Пахаладанне прынёс арктычны антыцыклон Эрыка. Сярэднесутачная тэмпература паветра аказалася на 6-10 градусаў ніжэй за кліматычную норму. Па начах слупкі тэрмометра апусціліся да -25. Тым не менш, лютаўскае пахаладанне не прынесла непажаданых наступстваў жыхарам рэгіёну. Інспектарам ДАІ не даводзілася экстрана выязджаць на выручку вадзіцелям і вызваляць аўтамабілі з марознага палону. Пажаранебяспечная сітуацыя ў вобласці таксама заставалася адносна спакойнай. Як сцвярджаюць сіноптыкі, сёлетнія лютаўскія маразы не сталі рэкорднымі за ўвесь час метэаназіранняў. Тым не менш, пункты абагрэву актывізавалі сваю работу. Гарачую гарбату і харчаванне змаглі атрымаць людзі без пэўнага месца жыхарства. Безумоўна, Вольга, на гэтым тыдні мароз
паказатаў нервы жыхарам Віцебскай вобласці. Але ёсць сярод нас людзі, якія на гэту з'яву прыроды не звярнулі ніякай увагі. Каму-каму, а маржам ніякія маразы не страшныя. У госці да віцебскіх аматараў зімовага плавання ўпершыню завіталі калегі з Калінінградскай вобласці. Знаёмства адзначылі па-свойму, прынялі асвяжальныя водныя працэдуры на рацэ Лучоса. Як з галавой сысці пад ваду і з лёгкасцю перанесці 20-градусны мароз, даведалася наша здымачная група. 2 гадзіны дня. Слупок тэрмометра ў Віцебску застыў на адметцы -18. Адчуванне холаду ўзмацняе рэзкі парывісты вецер. Так і хочацца апынуцца дома ў цёплай пасцелі. Але ёсць сярод нас людзі, якім мароз, холад і лёд не перашкаджаюць займацца любімай справай. Кіраўнік Калінінградскай федэрацыі зімовага плавання Кірыл Парошын не паспеў правесці на віцебскай зямлі і некалькі гадзін, як адразу апынуўся ў палонцы. І ні хвіліны аб гэтым не шкадаваў. Пазнаёміцца з метадычнымі распрацоўкамі па загартоўванні можна і пазней, куды лепей скарыстацца прапановай гаспадароў, адразу заняцца карыснымі працэдурамі. Очень здоровские ощущения. Я даже не знаю, как описать и рассказать вам. Чувствую богатырский прилив земли белорусской. Настолько заряд сильный, энергетический. Першым трапіць у лучоскую ваду віцебскі муж з 30-гадовым стажам Станіслаў Шумякоў правёў агульную інтэнсіўную размінку. Зарадка на марозным паветры рэч неабходная, каб разагнаць кроў па венах і размяць мышцы. Тады акунанне ў палонку будзе прыемней удвая. Это самая замечательная традиция на природе, под зимним солнышком. Кстати, мы даже другой раз огорчаемся, что зимний период, он самый короткий. На гэтым прыхільнікі экстрэмальных працэдур не спыніліся. Яны арганізавалі зімовы забег, каб паказаць замёрзлым журналістам, што знаходзіцца ў выдатнай фізічнай форме і з лёгкасцю пераносяць 20-градусны мароз. Толькі пасля таго, як беларускія і расійскія маржы апрануліся, яны настроіліся на сур'ёзную размову. Высветлілася, што расіяне не выпадкова абралі нашу краіну, каб пазнаёміцца і абмяняцца вопытам з беларускімі маржамі. Беларусь — это первое государство, которое признало как вид спорта закаливание спортивно-зимнего плавания. Поэтому приехал посмотреть, поучиться чему-то. Встреча проходила в Минске. И также съездил в Молодечно, познакомился с ребятами-моржами в городе Гомеле, в Бресте. И сейчас добрался до Витебска. Витебск вообще удивил очень сильно. Станислав Николаевич удивил. Очень клево и здорово. Положительных эмоций очень много. У Віцебску абласное аддзяленне загортвання і зімовага плавання было створана год таму. За гэты час прыхільнікі здаровага ладу жыцця паспелі удала выступіць на чэмпіянаце Беларусі. Цяпер рыхтуюцца да міжнародных спаборніцтваў. Мы еще готовимся съездить 3-5 марта на 3-й этап Кубка мира, который будет в Эстонии. А яшчэ віцебскім аматарам ледзяных працэдур трэба будзе ацаніць сцюдзёную калінінградскую ваду. Запрашэнне ад сваіх расійскіх сяброў яны ўжо атрымалі. Сергей Мисурагин, Кирилл Кайсберг, Навіны Віцебск. Гэта была інфармацыйная выніковая праграма «7 дзён». Убачымся праз тыдзень на тэлеканале Віцебск. Беражыце сябе, да сустрэчы.